як працуюць дзіркі ў заходніх санкцыях. Калі я першы раз пабачыў дакументы па супрацы польскага прадпрыемства з беларускім падсанкцыйным Белазам, я не мог паверыць, што такое магчыма ў 2024 годзе. З іншага боку, гэта паказвае, наколькі моцна рэжыму Лукашэнкі залежыць на тым, каб захаваць хоць нейкую магчымасць прадаваць свае тавары на захадзе. Расследаванне сталася магчымым дзякуючы супрацы з ініцыятывай «Белпол», а таксама польскім выданнем газета «Выборча». Я займаўся гэтай справай 2 апошнія тыдні. На ўласныя вочы пабачыў Белазы на тэрыторыі Польшчы. Вашай увазе вынікі гэтае працы. Гэта усім нам добра вядомы Белаз. Гонар беларускай прамысловасці. Мадэль 7540А. У параўнанні з Белазам усе іншыя самасвалы выглядаюць як забаўкі. Ну, взяць хаця б польскі самасвал «Кронас». Куды яму да нашага? Пачакайце, а яны дакладна розныя? Тата, это ж аднолькавая машина. Нават моя 6гадовая дачка бачыць, што на фота адзін і той самы самазвал. Акрамя пары налепак і шыльдзіка «Кронас» замест «Белаз» няма абсалютна ніякай розніцы. Жарты на бок, бо справа выглядае вельмі сур'ёзна. Дзякуючы ініцыятыве «Белполу» у нашых руках апынуліся дзясяткі дакументаў. З іх вынікае, што нягледзячы на тое, што Белаз ужо 3 гады знаходзіцца пад санкцыямі Еўразвязу і Злучаных Штатаў, польская фірма «Полмарк» працягвае прадаваць у Еўропе новенькія самазвалы і рамантаваць раней прададзеныя машыны, ставячы на іх дэталі з Беларусі. А да таго ж дапамагае падсанкцыйнаму Белазу завозіць у Беларусь кампаненты заходняй вытворчасці. Як такое магчыма, глядзіце далей. Мы выправіліся на поўдзень Польшчы, у горад Кельцы, каб пабачыць усё на ўласныя вочы. На месцы сустрэліся з журналістам Гжэгажам Вальчакам з самага аўтарытэтнага польскага друкаванага выдання газета «Выборча», які разам з Белсатам і Белполам расследуе гэтую справу. На наше здзіўленне, нават у 2024 годзе «Полмарк» не хавае сваіх шчыльных сувязяў з беларускім прадпрыемствам. На сцяне аднаго з будынкаў велічэзны надпіс «Белаз». Падворак запоўнены самазваламі беларускай вытворчасці. Частка з іх пад шыльдамі «Белаза», частка пад уласнай гандлёвай маркай «Кронас». Побач аўтамабілі з рэкламай «Сервіс Белазаў». Але перш чым выправіцца і паразмаўляць з дырэкцыяй «Полмарку», трэба грунтоўна вывучыць дакументацыю, а таксама гісторыю супрацы гэтай кампаніі з Белазам, каб мець аргументы і доказы. «Полмарк» і «Белаз» пачалі працаваць разам у 90-х. Супраца была настолькі плённай і каштоўнай для беларускага боку, што ў актыве бяззменнага прэзідэнта праўлення кампаніі «Полмарк» Кельцы Марка Сверча ёсць цэлы набор граматаў як ад кіраўніцтва Белазу, так і ад Савету міністраў Беларусі і асабіста міністра прамысловасці Рэспублікі Беларусь Віталія Воўка. Адзін з дзясяткаў дакументаў, які ёсць у нашай рэдакцыі, найболей трапна тлумачыць сутнасць адносінаў паміж двума фірмамі. Тэкст напісаны прадстаўнікамі Белазу. Зацытую. Белаз вядзе актыўную працу з кампаніяй «Полмарк Кельце» па прасоўванню сваёй прадукцыі на рынку Польшчы і іншых краінаў Еўразвязу. Супольная праца заключаецца таксама ў паступовай лакалізацыі вытворчасці кар'ерных самазвалаў «Белаз» у Польшчы на базе вытворчых і сэрвісных магутнасцяў кампаніі «Полмарк Кельце». Па сутнасці, Белаз прызнае, што «Полмарк» з'яўляецца ягоным фарпостам у Еўразвязе. А зараз просьба на момант сканцэнтраваць сваю увагу. 21 чэрвеня 2021 года Белаз патрапіў у санкцыйны спіс Еўразвязу у адказ за палітычныя рэпрэсіі на прадпрыемстве пасля выбараў 2020 года і як істотная крыніца прыбыткаў для рэжыму Лукашэнкі. Ад гэтага моманту супраца паміж «Полмаркам» і «Белазам» становіцца немагчымай. Ну, амаль. Камусьці ў галаву прыходзіць ідэя аб стварэнні пракладкі, якая дазволіць працягваць гандаль, як ні ў чым не бывала. Грамадзянін Беларусі Александр Томчык рэгіструе ў Менскім гарвыканкаме таварыства «Еўрамарк Камплект». Звярніце ўвагу на назвы «Полмарк», «Еўрамарк». Супадзенне? Ад гэтага моманту Белаз разбірае свае самазвалы на запчасткі ў так званыя СДК-камплекты і прадае наборы запчастак кампаніі «Еўрамарк». А тая, у сваю чаргу,
прадае іх польскай фірме Полмарк. У накладных няма ніякага белаза, а значыцца, усё свабодна праязджае праз мяжу. У Кельцах гэтыя СДК-наборы збіраюць, ставяць на іх еўрапейскі рухавік, які адпавядае мясцовым нормам па экалогіі. І, як вы пэўна здагадаліся, гэта ўжо ніякі не белаз. Гэта польскі самазвал маркі Кронас. Вы скажаце, няўжо санкцыі так проста абысці? Выглядае на тое, што так. Паўтараем яшчэ раз. Санкцыі забараняюць любым фірмам з еўразвязу супрацоўнічаць з падсанкцыйнымі кампаніямі ці імпартаваць іхную прадукцыю. Але генеральны дырэктар Полмарку Марек Сверч пачуваецца настолькі ўпэўнена, што часамі нават не карыстаецца фірмай-пракладкай і кіруе лісты наўпрост ад імя сваёй польскай кампаніі на імя дырэкцыі Белазу. Вось тут, у кастрычніку 2022 года, просіць знізіць кошт на 2 белазы, якія Полмарк збіраецца прадаць кліенту на тэрыторыі еўразвязу. А вось тут, у сакавіку гэтага года, просіць дырэктара маркетынг-цэнтра Белаза Васілія Шостака прадставіць камерцыйную прапанову на 10 белазаў для ўдзелу Полмарку у філіпінскім тэндары. То бок гаворка на хвілінку пра міжкантынентальную схему. Ёсць адказ і на тое, дзе нарадзілася ідэя па абыходзе санкцыяў. У сакавіку 22 года Белаз звярнуўся да фірмы Полмарк з просьбай фінансава падтрымаць футбольны клуб «Торпеда Белаз». У маіх руках зваротны ліст, у якім Полмарк кажа, што не можа гэтага зрабіць, бо Белаз знаходзіцца пад санкцыямі. Але галоўная інфармацыя напісана ніжэй. Чытаю. У гэты час прадстаўнік нашай кампаніі стварыў юрыдычную асобу кампанія «Еўрамарк Камплект» на тэрыторыі Рэспублікі Беларусь, якая плануе ажыццяўляць пастаўкі тэхнікі вытворчасці Белаз для Полмарк Кельце, а таксама прапрацоўвае магчымасць пастаўкі некаторых неабходна важных камплектуючых еўрапейскай вытворчасці. З павагай, прэзідэнт праўлення, дырэктар Марек Сверч. Выглядае як чыста сардэчнае прызнанне ў стварэнні схемы па абыходзе санкцыяў. З гэтай інфармацыяй мы гатовы ісці да кіраўніцтва Полмарку і задаць ім нашыя пытанні. Дырэктара Марека Сверча на месцы не было, але з намі пагадзіўся сустрэцца віцэ-дырэктар. Яго таксама клічуць Марек Сверч, імаверна, сын кіраўніка. Няхай вас упусцяць і ім правядуць да мяне. Добра, вялікі дзякуй. Падворак застаўлены тэхнікай Белазы Кронас. Большасць машынаў, якія мы бачым, ужываныя. Відавочна, прыехалі на сервіс. Побач з некаторымі машынамі здэмантаваныя запчасткі і новенькія скрынкі з надпісамі кірыліцай. Бачым і назву беларускай фірмы пракладкі «Еўрамарк Камплект». Перад прыёмнай дырэкцыі сцяна з дыпломаў і ўзнагародаў. Добры дзень яшчэ раз. Я журналіст Белсата, якое з'яўляецца часткай польскага тэлебачання. Выключыце камеру, не записывайте. Добра, выключы камеру на хвіліну. У надзеі на шчырую размову мы спынілі запіс. Але дыялог з віцэ-дырэктарам не заладзіўся. Мы выйшлі з прадпрыемства без адказаў на пытанні. Ну што, мы зайшлі ўнутр, запыталіся, ці ёсць дырэктар на месцы. Нам сказалі, што яго зараз няма, але ёсць віцэ-дырэктар. Я набраў яго, ён прадставіўся чалавекам з Беларусі, які хацеў бы з ім сустрэцца. Ён запрасіў, мы схадзілі на тэрыторыю Полмарка. Вось, калі я зайшоў у ягоны кабінет і прадставіўся, што я з'яўляюся журналістам, пачаў задаваць яму пытанні. У яго тут жа не было для нас часу. Ён сказаў, што давайце пасля Новага года паспрабуем з вамі дамовіцца на нейкае інтэрв'ю. Карацей, пазбегаў адказаў на нейкія пытанні, хаця мы былі вельмі настойлівыя і пыталіся, ці яму вядомая фірма «Еўрамарк», ці тут зараз на тэрыторыі гэтага прадпрыемства ёсць запчасткі, якія дастаўляюцца з Беларусі, на што ён альбо прыкрываўся гандлёвай таямніцай, альбо казаў, давайце пазней, давайце на інтэрв'ю дамовімся праз некалькі дзён ці ў наступным годзе. Карацей, увесь час пазбегаў. Адзінае, што ён паспрабаваў нам больш-менш выразна сказаць, это тое, што ад 21-го года, калі былі ўведзеныя санкцыі на Белаз, мы не займаемся ніякай незаконнай дзейнасцю. Ну, то бок ён вельмі добра ведае пра тое, што санкцыі на Белаз былі ўведзены. Па дарозе
назад, калі ён нас адводзіў уже, выводзіў з кабінету, бо ён увесь час настойваў, што ўсё, да пабачэння выходзьце. Мы пабачылі свежыя коробкі з надпісаў «Еўрамарк», вось гэтай фірмы пракладкі, якая і дапамагае абыходзіць санкцыі, а таксама пабачылі адзін самасвал, ну абсалютна новы стаіць, там пакеты на ім яшчэ абмотана ўсё плёнкай, то бок абсалютна ўсё новенькае. І коробачкі вось з гэтымі надпісамі «Еўрамарк», яны свеженькія, як быццам сёння прыехалі. Пасля таго, як нам не ўдалося атрымаць каментар ад дырэкцыі фірмы «Полмарк», разам з калегам з газеты «Выборчай» мы паспрабавалі дазваніцца да іншых акцыянераў прадпрыемства і атрымаць адказы ад іх. У выніку на нашае пытанне па тэлефоне пагадзіўся адказаць спадар Матэуш Жукоўскі. Ён валодае доляй у фірме «Полмарк», але не ўваходзіць у склад дырэкцыі. Таксама гэты чалавек з'яўляецца вядомым мясцовым палітыкам і чальцом кіроўнай партыі «Грамадзянская платформа» ў Кельца. Пасля запісу спадар Жукоўскі аўтарызаваў тэкставую частку размовы, якая неўзабаве з'явіцца ў друкаванай версіі ў газеце «Выборчай». У нашай праграме вы пачуеце менавіта гэты аўтарызаваны фрагмент у рэканструяванай версіі. Час ад часу я буду ўклінівацца ў гэтую размову, каб паказаць вам дакументы, якія будуць дапаўняць гэта інтэрв'ю. Пані Матeuшу, спадару Матeuшу, ці фірма «Полмарк» займається імпортом білазів у Польщу? Білазу спілка, напевно, не спровадza. Кампанія дакладна не імпартуе белазы. Пасля ўвядзення санкцыяў быў пераходны перыяд у некалькі месяцаў, а потым супрацоўніцтва спынілася. Хаця самазвалаў у Польшы больш за 5000, але гэта былыя ва ўжыванні. Нават на сядзібе прадпрыемства іх на плошчы 15-20 такіх. Ужываныя, хоць некаторыя з іх перафарбаваныя або цалкам адноўленыя. Калі Савецкі Союз разваліўся, дык лады таксама ездзілі па Польшчы. Вем же, прадукуючы, я ведаю, што вы робіце самазвалы маркі «Кронас». Як яны паўстаюць? Спілка робіць он. Кампанія робіць гэта, абапіраючыся на большых 30гадовы досвед. У яе вялікая база тэхнічных чарцяжоў і доступ да пастаўшчыкоў, у тым ліку тых, хто супрацоўнічаў з белазам. Кампрэсары з Літвы, радыятары з Румыніі, рухавік шведскі, з Каніі і гэтак далей. Звыш 150 пастаўшчыкоў. Частку элементаў, як, да прыкладу, выхлапныя трубы, фірма робіць самая. Ствараюць уласныя машыны з паўфабрыкатаў, пераважна з ЕЗМ. І тут я вымушаны першы раз увайсці ў гэты дыялог. Сапраўды, у нас ёсць дакумент, які сведчыць, што «Полмарк» замаўляе ў белаза не цалкам укамплектаваныя самазвалы. Вось у гэтым лісце на імя белаза дырэктар «Полмарку» просіць прадставіць гандлёвую прапанову на 10 машынаў, без рухавікоў, без гідраакумулятару, без помпы дазатара, без муфты, без пускавога вадкаснага падагравацеля і без краткі радыятару. І ўсё. Наколькі зразумела, гэтыя 6 дэталяў «Полмарк» паставіць сам. Пра ўсё астатняе, то бок лічыце 90% самазвалу, яны запытваюцца ў белаза. Чи зна пан фірма, ці знаёмыя вы з беларускай фірмай «Еўрамарк»? Ці «Полмарк» вядзе нейкую супрацу з «Еўрамаркам»? Остатньо спілка пытала прадстаўнічэле «Еўрамарку». Недавно кампанія пыталася ў прадстаўнікаў «Еўрамарк», ці можна імпартаваць тармазныя накладкі і валы. Вытворцы гэтых элементаў не падпадаюць пад санкцыі. Часам кампанія імпартуе камплектуючыя розныя элементы з іх, але гэта пад такім кантролем, што немагчыма ўявіць. Тавар на мяжы затрымліваюць на 2-3 сотняў і ўскрываюць скрыні. Завесці цэлы белаз у Польшчу немагчыма. А вось ліст ад фірмы «Еўрамарк», напісаны 8 кастрычніка 2024 года, 2 месяцы таму. «Еўрамарк» звяртаецца да белаза з просьбай адкрыць ім магчымасць скласці рэкламацыю ў электроннай базе белаза на сапсаваны самазвал. Ну або адкрыць такую магчымасць не «Еўрамарку», а адразу фірме «Полмарк Кельцы». Чаго ўж там гуляць у сапсаваны тэлефон? На тое, што «Полмарк» не мае права працаваць з падсанкцыйным белазам, ніхто не звяртае ўвагі. А чи не цałый белаз, а не цэлы белаз можна прывезці? Напрыклад, разабраны на запчасткі. Ну, ці проста запчасткі для рамонту белазаў. Але як? Нема такай можлівосці. Але як? Нема такой магчымасці. Не правядзеш у рух, нават як складзеш. Пад новым брэндам, калі ласка, не прапаноўвайце такія рэчы. Ды нават пад новым брэндам. Белаз цяпер і доўга, наколькі я ведаю, не будзе выпускаць самазвалы, якія адпавядаюць еўрапейскім стандартам. Так, я разумiem, о co panu chodzi. Так, я разумею, пра што вы гаворыце, пра экалагічныя нормы. Вы ставіце на самазвалы рухавікі заходняй вытворчасці. То не jest wcale takie proste. З тэхнічнага гледзяча не ўсё так проста. Адной толькі замены рухавіка недастаткова, каб гэтая машына адпавядала еўрапейскім стандартам. Spełniał normy europejskie.
А co by w takim przypadku mógł pan powiedzieć? A что вы можете ў такім выпадку сказаць пра тое, што самазвалы Белаз і Кронас абсалютна падобныя адзін да аднаго? І характарыстыкі абодвух самазвалаў абсалютна ідэнтычныя, калі параўнаць іх на інтэрнэт-старонцы Белаза і на старонцы Полмарка. Моц, вага, аб'ём кузава і нават назвы мадэляў такія ж самыя. І ў вас, і ў Белаза мадэль называецца 7540А. Zgadza się, że wygląd jest identyczny. Так, згодны, вонкавы выгляд ідэнтычны. Не буду ўдавацца ў падрабязнасці, але гэта пра сертыфікацыю ды іншае. Самазвалы адпавядаюць розным дырэктывам, нарматывам па трываласці і гэтак далей. А паколькі прадпрыемства шмат гадоў супрацоўнічала з Белазам, то прасцей за ўсё было скапіяваць гатовае рашэнне. Можна сказаць, што прадпрыемства вырабляе падробку Белаза, таму што вонкава ён падобны, але ёсць і адрозненні. Рухавік, перадача, сістэма ахалоджвання, прывад, гэтак далей. Адрозніваемся і грузападымальнасцю, бо ад новага года нашыя самазвалы будуць мець грузападымальнасць больш за 50 тонаў. Прошу мне паведзіць, скажыце, ці вы адсылалі ў Беларусь нейкія дэталі для самазвалаў, якія куплялі на тэрыторыі Еўразвязу? Напрыклад, аўтамабільныя крэслы. Firma sprzedała towary. Прадпрыемства прадавала тавары, але пад санкцыямі яны не былі. Czy pan wie, że te fotele... Вы ведаеце, што па дакументах, якія ёсць у нашай рэдакцыі, гэтыя крэслы трапілі на Белаз? Nic mi na ten temat nie wiadomo. Я пра гэта нічога не ведаю. Прадпрыемства нічога не прадавала Белазу. Dzisiaj byliśmy na firmie Polmark. Калі мы былі на фірме Polmark, мы перадалі віцэ-дырэктару адзін з лістоў, які быў высланы вашай кампаніяй Белазу. Там напісана, што асоба, звязаная з фірмай Polmark, зарэгістравала ў Беларусі фірму, праз якую можна будзе працягнуць супрацу паміж Белазам і Polmarkам. Я ведаю, што вы чыталі гэты ліст. Што вы можете сказаць на гэты конт? Белаз zwrócił się do przedsiębiorstwa. Белаз звярнуўся да прадпрыемства і не толькі нашага з просьбаю аказаць спонсарскую дапамогу спартыўнаму клубу. Кампанія не рабіла гэтага і не мае намеру спансіраваць нейкі там клуб у Беларусі. Мы адказалі, што гэта можа зрабіць кампанія, якая з намі супрацоўнічае. Вось і ўся гісторыя. Але опrócz інфармацыі о wsparciu, але ў гэтым дакуменце, акрамя інфармацыі пра падтрымку для футбольнага клубу, напісана, што ў Беларусі была створаная фірма-пракладка з мэтай абыходу санкцыяў. У лісце выразна напісана: прадстаўнік нашай кампаніі стварыў юрыдычную асобу на тэрыторыі Беларусі. Muszę się zapoznać dokładnie z tym pismem. Мне трэба уважліва прачытаць гэты ліст, але наколькі я ведаю, гэта неправда. Уласніцкіх і капітальных сувязяў няма. Еўрамарк належыць беларусу. Мы супрацоўнічаем, маем зносіны, але больш нічога. Супраца можа скончыцца ды хоць праз 5 хвілінаў. І я зноў перабіваю размову. Я ўжо паказваў гэты дакумент. Чорным па белым напісана: прадстаўнік нашай кампаніі стварыў юрыдычную асобу кампанію Еўрамарк Камплект. І далей, дзеля таго, каб ажыццяўляць пастаўкі тэхнікі Белаз на Polmark Кельцы. Калі і гэтага недастаткова, то ўнізе бачны імэйл дырэктара кампаніі пракладкі Еўрамарка Александра Томчыка. Адрас a.tomczyk@polmarkkielce.pl. Czy po tym, jak były wprowadzone sankcje, ці пасля таго, як былі ўведзеныя санкцыі, кампанія Polmark вяла з Белазам гандлёвыя перамовы? Высłane jakieś handlowe oferty? Nic mi na ten Нічога пра гэта не ведаю. Czy przedstawiciele firmy Polmark brali udział, ці прадстаўнікі фірмы Polmark бралі ўдзелы ў бізнес-паездках у Беларусь на прадпрыемства Белаз? Ja nie byłem na Białorusi przynajmniej 6 lat. Я не быў у Беларусі прынамсі 6 год. Наколькі я ведаю, ні сёлета, ні летась прэзідэнты там не былі. Ja mam dokument, w którym jest w detalach opisany. Ja маю документ, у якім падрабязна і ў дэталях распісаны пагадзінны план візіту трох асобаў з фірмы Polmark на Белаз у сакавіку 23 года. Дырэктар Марак Сверч, віцэ-дырэктар Марак Сверч і дырэктар прадстаўніцтва фірмы Polmark у Беларусі Александр Томчык. У дакуменце таксама пазначаная мэта візіту – правядзенне тэхніка-камерцыйных перамоваў па пытаннях закупкі тэхнікі. Nic o tym nie wiem. Я нічога пра гэта не ведаю. Мне здаецца, што пасля ўвядзення санкцый такіх візітаў не было. Як пан скоментуе ten факт? Як вы пракаментуеце той факт, што ў снежні 23 года Белаз Холдинг праводзіў пераатэстацыю сваіх дылераў і Polmark атрымаў працяг сертыфіката на права прадстаўляць інтарэсы Белаза на тэрыторыі Вугоршчыны, Нямецчыны, Францыі, Партугаліі, Італіі, Галандыі, Іспаніі, Бельгіі, Чэхіі, Славаччыны да канца 2028 года. Owszem, spółka ma podpisaną starą umowę. Так, кампанія мае падпісаную старую дамову, але гэта не азначае, што яна яе выконвае. Звычайна такія кантракты заключаюцца на вельмі працяглы тэрмін.
ближче ад 5 марца. У лісце ад 5 сакавіка 2024 года дырэктар Полмарку Марек Сверч звяртаецца да Белаза з просьбай падрыхтаваць гандлёвую прапанову для ўдзелу ў тэндэры на закупку 10 самазвалаў на азіяцкім рынку. Вы раней казалі, што Полмарк не мае больш гандлёвых дачыненняў з Белазам. Гандлёвых павёнзан з Белазам. Не wiem, co pan Marek Swiercz mógł podpisać. Я не ведаю, што мог падпісаць спадар Марек Сверч. Ён ужо 3 месяцы на бальнічным. Пра тэндэр на азіяцкі рынак чую ўпершыню. Rynek azjatycki. Як б запытаўся ў пана як у палітыка, калі б я запытаўся вас як палітыка, як бы вы назвалі сітуацыю, калі нехта спрабуе абысці санкцыі з дапамогай фірмы пракладкі? Powtarzam. Паўтараю, кампанія не мае ані капіталу, ані асабістых сувязяў, супрацоўнічае з рознымі кампаніямі, мае еўрапейскі абсяг. Spółka ma zasięg europejski. Ну вось у прынцыпе і ўся гісторыя, акрамя, можа, яшчэ аднаго цікавага факту. Ёсць адзін дакумент, пасля прачытання якога можна было і не рабіць усяго гэтага расследавання, а проста паказаць яго і ўсё. Называецца ён «Праект даклада гендырэктара БелАЗ Сергея Лесіна». У гэтым дакуменце 4 старонкі, на якіх апісана, наколькі цяжка стала працаваць БелАЗу пасля ўвядзення санкцыяў. І банкі з намі не працуюць, і ў портах не хочуць нас грузіць, і пакупнікі нос вароцяць, і партнёры, якія раней нам прадавалі запчасткі, больш нічога не прадаюць. Калапс ланцужкоў паставак і грашовых разлікаў. І тут жа, у гэтым дакладзе, гендырэктар БелАЗу прызнаецца ў абыходзе санкцыяў і нават называе кампаніі і банкі, праз якія яны абыходзяць гэтыя санкцыі. І тут я зацытую дакумент. Для экспартавых паставак ААТ БелАЗ выкарыстоўвае схемы з прыцягненнем непадсанкцыйных беларускіх і расійскіх кампаніяў. Літсельмаш, знаёмы нам ужо Еўрамарк Камплект і Ростмарк, каб абязлічыць наўпроставую санкцыйную сувязь з прадукцыяй для пакупнікоў і забяспечыць магчымасць разлікаў за прадукцыю, якая пастаўляецца. Я вельмі ўдзячны спадару Лесіну за тое, што ён напісаў гэты дакумент, у якім раскрыў усе свае схемы. А яшчэ больш удзячны людзям, якія перадалі гэты дакумент нам. Ведаеце, насамрэч мне крыху сумна, бо гэтая гісторыя магла б мець зусім іншы кантэкст. Уявіце сабе свабодную Беларусь, у якой рабочых БелАЗа не звальняюць і не саджаюць у турмы за тое, што яны хочуць сумленных прэзідэнцкіх выбараў. Краіну, з якой не трэба ўцякаць ад палітычнага пераследу. У такой краіне прадпрыемствамі, як БелАЗ, можна было б толькі ганарыцца. А польскі партнёр, кампанія Полмарк, была б яскравым узорам плённай беларуска-польскай супрацы. І мы б з гонарам здымалі б сюжэт пра тое, як у горадзе Кельце збіраюць з беларускіх запчастак магутныя самазвалы, якія пазней працуюць у кар'ерах Партугаліі і Нямецчыны. Але на вялікі жаль, пакуль што гэтая гісторыя выглядае так, як мы яе паказалі. Сёння раніцай ініцыятыва Белпол выпусціла ўжо 4-е расследаванне, у якім паказала, як рэжым Лукашэнкі нажываецца на адным з самых буйных дзяржаўных прадпрыемстваў – БелАЗе. Акрамя апісанай у нашым эфіры гісторыі з Полмаркам, Белпол распавёў і пра іншыя схемы кіраўніцтва БелАЗа ў іншых краінах. Более 70% всей произведенной техники под брендом БелАЗ поставляется в Российскую Федерацию. Монополистом в поставках самосвалов является торговый дом БелАЗ, который регулирует все продажи, постпродажный сервис самосвалов, занимается логистикой и снабжает покупателей расходными материалами. На этом зарабатывают все, кроме главного предприятия БелАЗ. Вся схема выстроена так, чтобы дилеры и дилеры дилеров, которые ничего не производят, являясь лишь по сути перекупщиками, зарабатывали больше самого холдинга. Начиная с 2020 года деятельность на всех направлениях стала очень сложной. Замороженными оказались сотни миллионов долларов. На 2022 год в Бельгии зависло 775 тысяч долларов, в упомянутом Чили 36 миллионов, в Индии и даже в Монголии суммарно более 18 миллионов долларов США. Весь список замороженных средств сейчас на ваших экранах. Но БелАЗ не сдается. Как мы уже сказали, постоянно ищутся схемы, лазейки, чтобы не только обойти санкции, но и как-то распорядиться имеющимися замороженными средствами. В Чили пытались перевести деньги в Банк Бразилии. Тщетно. Помимо указанных выше проблем добавляется еще логистика
и невозможность исполнения договоров. На логистике остановимся подробнее. Покажем на примере, как работают неработающие санкции. Из доклада следует, что доставка одного самосвала БелАЗ в Индию в 2020 году составляла $60 тысяч США. В 2024 году эта цифра удвоилась, не менее $130 тысяч США. И каждый санкционный удар удлиняет и, соответственно, удорожает эту и любую другую схему обхода санкций. И каковы решения, по мнению БелАЗ? Первое. Снятие логотипов БелАЗ, идентификационных табличек, указывающих на модель техники и производителя на продукции и ящиках. Исключение в маркировках производителя и отправителя БелАЗ для минимизации риска возврата, ареста или других запретов. Схемы обхода санкций, поставки, фирмы прокладки – все это будет блокироваться. С 2023 года начались санкции не ради санкций или политического пиара, а санкции для результата. Вся информация, использованная в данном фильме к моменту его выпуска, будет передана нашим партнерам, и в реакции можете не сомневаться. У студыі да мяне далучыўся Владзімір Жыгар, прадстаўнік ініцыятывы Белпол, супольна з якой мы і рабілі гэтую гісторыю. Добры вечар. Добрый вечер. Владзімір, гэтая гісторыя здзівіла не толькі мяне. У нас ёсць яшчэ трэці партнёр, гэта газета «Выборчая». І вось польскі журналіст Гжегар, з якім мы працавалі, ён увесь час мне казаў: гэта немагчыма, схема значна больш складаная, мы чагосьці не бачым. Я яму перакладаў чарговыя дакументы, мы ў іх капаліся, і ён казаў: гэта не можа быць так, гэта просто не месціць. У Польшы ёсць такое, яны так кажуць, што гэта не памяшаецца, не змяшаецца ў галаве. Вось. Але недзе тыдзень мы перакладаем гэты дакументы, ён глядзіць іх, пераправярае і пазней кажа: гэта немагчыма абвергнуць. Але пытанне застаецца. Неужо, гэта настолькі простая, примитивная просто схема. Одна фирма-прокладка и поехали. Да, по сути так оно и есть. Чему никто гэта тады не может зауважить? Потому что пока мы об этом не расскажем, пока мы это не покажем. И вот эта схема, и схемы, которые мы показали по другим регионам, они же сами по себе очень примитивные. Там в письме при поставках в Болгарию, там просто так директор вот этого филиала, то есть тоже такой фирмы прокладки, такой болгарской, он говорит о том, что пускай фирма прокладка белорусская, Литсельмаш, она перед тем, как загружает разобранный самосвал БелАЗ, убирает все обозначения: Беларусь, Жодина, чтобы не было даже ВИН-номера по некоторых моментах, чтобы все это заподлицо закрасить. И вот эта же схема, в принципе, используется и в Польше. Когда просто есть у готового БелАЗа, у него есть там свой код ТНВД. Естественно, если привозить полностью БелАЗ, на границе будут вопросы. БелАЗ разбирают, и он уже идет как просто СКД-комплекты. То есть просто некие узлы, которые произведены неподсанкционным предприятием. Все документы, все совпадают. Это же невозможно сказать, что это БелАЗ. Там не знает тот таможенник или еще кто-то, он не знает, что это может быть БелАЗ. Его привозят в Польшу, его собирают, ставят двигатель внутреннего сгорания, меняют уже логотип на Кронос, и вуаля. И по всей Европе катается, в принципе, белорусский БелАЗ, на котором, если брать эту схему и рассматривать так детально, там тоже в некоторых документах это было, Евромарк комплект, у них маржа 0,5% на самосвал и до 2% на запасные части. Но дальше уже сам Полмарк может зарабатывать нормальные такие внушительные деньги, потому что условно они покупают за 150 вот этот разобранный БелАЗ, они его привозят, они ставят двигатель, и дальше они могут уже накручивать так, как они договорятся. У мяне такое пытанне, бо вось у гэтым тэлефоннай гэтай размове адзін з акцыянераў нам распавядае: немагчыма прывезці ў Польшу БелАЗ, нас на Польшы затрымліваюць кожную скрыню, яе адкрываюць, трымаюць па 2-3 дні, там усё гэта даглядаюць. Я, дарэчы, прашу зараз вось паказаць нават фотаздымкі, як выглядае насамрэч вось гэтыя вузлы БелАЗаў, якія перадаюцца ў Польшу, як яны прыязджаюць. Гэта ж велічэзныя кавалкі, гэта ж адразу заўважна просто, што вязуць нейкую тэхніку. Чаму палякі не спынілі? Чаму яны ні ў разу не задумаліся нават? Потому что согласно документов,
все легально. Никто не будет заниматься вот этими деталями, пока условно не покажут это Белпол, Белсат и польские журналисты. Если бы мы не имели всех вот этих доказательств, всего вот этого огромного массива документов, то в принципе с их точки зрения, как они эту схему построили, очень примитивно, но при этом, ну, поляки могут сказать, мы работаем... Примитивно мы- или эффективно? Да, мы работаем с Евромаркомплект. И это касается всех схем, всего подсанкционного, что в Беларуси. Ровно так же поставляются определенные детали МАЗа. Определенные детали других предприятий поставляются на другие рынки именно так. И в случае с Болгарией используется Литсельмаш. И там есть сноска, опять-таки, в одном из докладов, где написано, в случае внесения Литсельмаш в санкции использовать любую другую компанию из числа Министерства промышленности при сохранении той же самой маржинальности. Так основное питание, якое так само насовывается, працуют санкции ці не працуют санкции? Вот в этом и есть проблема, потому что когда у нас небольшое количество людей занимается всем, что связано с санкциями, а другая часть, большая часть, она просто сидит на диване, ничего не делает и говорит, так санкции не работают. Так а что вы сделали для того, чтобы эти санкции работали? Вы не сделали ничего. Вы, по большому счету, большинство из тех, кто говорит, что санкции нужно снимать, дипломатов возвращать, это люди, которые, начиная с 1 января 2021 года, просто как заведенные говорили, что не надо никаких санкций, нужно договариваться, нужно находить какие-то точки соприкосновения. Так вот, для сведения тоже зрителей Белсат, БелАЗ, помимо всего того, что он является основной кормушкой клана Лукашенко, он является компанией, которая в настоящее время производит определенное, скажем, вооружение в интересах Министерства обороны Российской Федерации. И что это? Ну, мы не можем сейчас об этом говорить более подробно. Нужно немножечко подождать, будет отдельный материал. Но вот, БелАЗ, помимо того, что это основная кормушка Лукашенко, на которой он за 17 лет заработал более 5,5 миллиардов долларов, так это еще компания, она поставляет вооружение для русских, которое в конечном итоге убивает украинцев. И с кого снимать санкции? Как снимать санкции? Как и Пол Маркельце, в том числе, получается, он находится в списке, и не зря мы говорили это в расследовании, он находится в списке таких компаний прокладок, дилеров, которые обогащают клан Лукашенко. А через такие компании, как Полмарк, фактически система поддерживает БелАЗ на таком, более-менее таком стабильном уровне, потому что уменьшить отчисления на основном рынке сбыта в России они не хотят, потому что там большие деньги. Яны яшчэ і дапамагаюць БелАЗу таксама абыходзіць санкцыі, як мы бачылі. Да, Напрыклад, да. яны некаторыя еўрапейскія часткі пастаўляюць у Беларусь праз такія пракладкі і прызнаюцца нават, што яны ствараюць гэтую фірму-пракладку Еўрамарк дзеля таго, каб навязаць супрацу з некаторымі еўрапейскімі таксама пастаўшчыкамі і відавочна збіраюцца туды пастаўляць. Ну гэта абсалютна неверагодна. Вы кагосьці інфармавалі пра ўсю гэтую гісторыю? Польскія спецслужбы, беларускія дэмсілы? Вообще этот материал у нас появился именно после выхода первого БелАЗа, когда нам с Беларуси, с нами связались люди и сказали, да, вы правильно смотрите с точки зрения коррупции, но есть еще другая сторона, и вот вам необходимо на нее обратить внимание. И после этого мы начали готовить материал, мы проанализировали информацию, все структурировали, и мы работали с нашими европейскими партнерами по данной информации, мы работали с нашими заокеанскими партнерами. То есть наши визиты в Брюссель... Вы маете на увазі инициативы Белпол? Да, Белпол приезжал в Брюссель, у нас были как публичные, так и непубличные встречи, и мы там доводили эту информацию, евродепутатам мы доводили эту информацию, и, конечно же, государственным органам Польши мы также доводили информацию, и когда вот эта, скажем так, теневая сторона нашей работы была сделана, когда мы знаем, что есть определенные моменты, есть определенные сигналы, что данная схема прекратится. Мы решили уже выпустить расследование. Мы также знаем, что наши североамериканские партнеры с ОФАК очень заинтересовались этой схемой, потому что они, в отличие от европейских представителей, вполне спокойно могут вводить вторичные санкции в отношении компаний, сотрудничающих с подсанкционным предприятием БелАЗ. В европейской структуре не хотят этого делать, они не хотят включать в санкции
скажем, европейские компании, европейских граждан, но американцам безразлично, и это очень хорошо. У нас одна хвілінка. Што пагражае сёння вось такой фірме, як, напрыклад, Пол Маркельца? Ці ёсць для іх нейкая добрыя навіны, скажем так? Я думаю, что у них новости, в кавычках, хорошие еще будут. Потому что, я думаю, сегодняшним днем история про обход санкций и Пол Маркельца не закончится, и завтра мы обязательно увидим продолжение. Дзякуй вялікі, Владзімир. Спасибо вам большое за то, что вы сделали такую классную работу. І вам вялікі дзякуй. Гэта партнёрства, на гэтым яно і палягае, што разам гэта робім. Владзімир Жыгар, прадстаўнік Белполу, быў у нашай студыі, а мы працягваем.